Вітаю вас, поважаныя гледачы. З вами Александр Кнырович і атмасфера. Магчыма, у апошні раз. Ну а што? А як? Як нам канкураваць за вашу увагу, калі ў інфармацыйную прастору уляцеў імкліваю птушкай, уварваўся такі спікер, такі адмысловец у эканоміцы, не толькі што канкураваць з ім мне практычна немажліва. Калі атмасфера доўжыцца ўсяго 15 хвілінаў, то гэты вядоўца-пачатковец, малады стендапер, утрымліваў увагу прыхілай публікі больш за 2 гадзіны. І пры гэтым ішоў, рэзаў праўду матку акурат паводле нашых тэзісаў. Так, пра Расію, якая нам не сябар, пра інфляцыю, сапраўдную, а не ад Белстату, пра рэзкі абвал у прамысловасці, пра неканкурэнтаздольны легпрам з металургічным заводам і пра сельскую гаспадарку, што ляжыць на баку, як целя, якое памірае. І далей. Па ўсіх галінах прайшоўся, па ўсіх праблемах, залез у кожны кут, нічога не ўпусціў. Я вось што думаю, можа ён, гэты стендапер, у Белсат надумаў уладкавацца, мяне падсядзець у гэтай цудоўнай студыі. Як думаеце? Інакш адкуль столькі публічнай праўды пра рэальны стан справаў? Дарагія мои гледачы, запарце сабе кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд і уладкоўвайцеся як мага ямчэй. Спадзяюся, вы дапаможаце мне разабрацца, што гэта было. І так, гэта атмасфера. І мы ўсё яшчэ гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі. Гэты стендап-канцэрт адбыўся на мінулым тыдні, ва ўторак, і называўся «Справаздача ўраду за 25 год». Але нагодай, канешне, сталася катастрофа студзеня. Падзенне эканомікі больш чым на 1% і прамысловасці на 3,5%. Спадзяюся, вы не глядзелі. Я, канешне, зрабіў гэта за вас. І мне спадабалася смех у зале. Смех в зале. Па-першае, спадабалася, што ён не баіцца і, здаецца, неяк цэніць нашу працу. Не надо бояться, что завтра беглые начнут нас там критиковать по тем или иным вопросам, которые мы сегодня видим и которые мы вскрыли. Давно наплевать на их критику. Им больше нечего делать, как где-то что-то подслушать и потом звягать неделю, пока мы еще что-то не скажем. В Польше сидят несколько там тысяч человек и бряцают против страны. Все с высшим образованием. Па-другое, тое, пра што я гавару ўжо 3 гады, што пусты рост заробкаў – гэта беда для эканомікі, што так нельга. Калі ў цябе эканоміка вырасла на 1%, а заробкі на 9%, гэта разгоніць сабе кошт, і ты вылеціш з рынку. І вось, дайшло. Дастукаліся мы з вами. Просто маімі словамі, кажа. Паслухаем разам. Сегодня положение такое, что рост реальной зарплаты опережает производительность труда. В 2025 году темп производительности труда 101%, темп реальной зарплаты 109%. Более того, эта тенденция длится не первый год. Какая цена такому благосостоянию, которое мы выпячиваем как великое достижение? Производительность зарплаты. Есть коэффициент, который должен превышать единицу. А у нас 0,93. Но ведь по производительности труда мы в 2-3 раза отстаем от развитых стран. Так, может, надо увеличивать отдачу? Я не призываю чохом, как мы умеем, обрезать доходы работающих. Я требую, чтобы все потоки в экономике были сбалансированы. Але не толькі сабе кошт так можна нарасціць. Ёсць яшчэ інфляцыя. Не тая, што ў Белстату, а тая, што ў вашым гаманцы. І зноў слова нашему спикеру. По многим чувствительным для простых людей товаров цены выросли и существенно в большем размере. Свинина
на 15%, говядина на 12%, рыба на 11%, молоко, кефир плюс 9-10%. Сливочное масло, которого на складах валяется сегодня 40 тысяч тонн, на 8%. Гречка 11% подорожала, кондитерские почти 15%, морковь и капуста от 19% до 27%. Шок-контент. Пагадзіцеся, прыгожа. І як жа ён тут мае рацыю. І сапраўды зразумела, што разагнаўшы заробкі, сабекошты і інфляцыю, ты прайграеш вонкавы расійскі рынок. Але ж і ўнутраны беларускі таксама прайграеш. Гэта ж 2 на 2 ў эканоміцы. І пра гэта таксама было сказано. Почему массово импортируются автобусы? За прошлый год, по моей информации, более 500 единиц по импорту закупили. Мы же делаем автобусы. Грузовые техники более 7,5 тысяч единиц. Дорожная строительная техника 1623 единицы. Но мы же это все производим. Только по этим товарам можете записать себе в минус почти 400 миллионов долларов. При модернизированных комволе или льнокомбинате продолжаем завозить ткани аналоги. Еще минус 35 миллионов долларов. К слову, по концерну Беллегпром это повсеместная картина. Доля отечественных товаров Легпрома на внутреннем рынке менее 10%. Зато поток импорта товаров легкой промышленности вырос почти на треть. Терять свой рынок – это преступление. За 5 лет доля отечественных товаров на внутреннем рынке снизилась с 60 до 54%. Тут наш выступоўца, праўда, пайшоў у разнос. Развязанню яго тое самае. Забараніць імпорт ввогуле. Але адразу скажу, не спрацуе. Імпорт збольшага, ён жа з Кітаю і Расіі, таму старанні марны. І пра крызіс у прамысловасці казаў, там няма грошай, прадпрыемствы працуюць у страты. І пра праблему сельскай гаспадарцы. Не хапае людзей, працягваецца рост смяротнасці цялят. І гэты сектар таксама актыўна з'ядае народныя грошы. А яшчэ ён паспеў прысвоіць сабе дзяржаўны бюджэт. Сцвярджае, што ўсе, хто вучыцца бясплатна, вучацца за ягоны кошт. А тут, видите ли, меня заставляют отрабатывать. Ну не ходи за мой счет учиться. Мне здаецца, ці ў нас у законе неяк інакш напісана, што дзяржаўная казна не належыць аднаму, хай сабе і такому, у пэўным сэнсе, выбітнаму дзеячу. Там жа на нарадзе адбыўся нечаканы вонкава-палітычны разварот. Ён з аднаго боку адмовіўся ад сяброўства з Расіяй, заявіўшы, што ў Беларусі няма ніякіх сяброў. Ну, а з другога падзякаваў Трампу. Не за зняцце санкцый, а за арышт Мадура. Венесуэла схватили президента чего? Какой картель? Какие наркотики? Нефть. И я благодарен президенту США, что он открыто это делает. Куда идти? Надеяться надо только на себя. Не надо ни на кого рассчитывать. 5-й раз говорю, нет у нас друзей в мире. Нет. Акурат пасля гэтага Расія задумалася пра ўвядзенне мытнага кантролю на мяжы з Беларусю. Да сапраўднай мяжы паўкрока. Пра што ўсё гэта, паважаныя гледачы, нам гаворыць? Прамова была доўгую, як паўнавартасны канцэрт коміка, або цыркавая пастаноўка, цэны на якія ў нас чамусьці знізіліся. Яна ўся пра правал эканомікі ў студзені, пра негатыўныя тэндэнцыі ва ўсіх сектарах без вынятку. І там было шмат тых самых лічбаў, пра якія мы гаворым ужо 3,5 года. І ён сапраўды мог бы замяніць мяне у гэтым крэсле. І калі плаючы ўласных, асабіста ім прызначаных чыноўнікаў нават 3-павярховым матам, ён рабіў з гэтых лічбаў правільныя высновы, магчыма, мне і не трэба было б кожны тыдзень рабіць для вас атмасферу. Але ён усё гэта бачыць, ведае, разумее. Гэтак сама, як і мы з вами,
ні на секунду не верыць бравурным справаздачам Белстату ці навінам БТ. Але які выхад ён прапануе? Будьте уважливы. Господь нас уберег от этой жуткой, непонятной рыночной экономики. Сел в кресло, отвечай, как в Китае. Иного не дано, как было в Советском Союзе. И мы чудеса творили и в Союзе, и в Китае. Никаких объективных причин нет. Есть только жуткая неисполнительность. Ён верыць, што савецкая мадэль была паспяховай і што ён яе рэалізуе сёння ў Беларусі. Маўляў, трэба крыху падкруціць, націснуць, памяняць аднаго чыноўніка на другога, і справа пойдзе. Беларусь вырвецца, абгоніць Польшчу і Літву, а потым і Нямецчыну з ЗША. Ён верыць у міф. Па-першае, савецкая мадэль эканомікі правалілася. Яна ніколі не была паспяховай. Гэтак СССР паляцеў у космас, стварыў атамную бомбу, быў там хакей і балет. Але жыццё звычайнага чалавека было вельмі бедным. Галоўным словам быў дэфіцыт. Дэфіцыт усяго. Туалетнай паперы, аўтамабіляў, каляровых тэлевізараў, каўбасы. Пра існаванне тампонаў савецкія жанчыны даведаліся толькі з перабудовы. І няма ніводнай краіны ў свеце, дзе камандна-планавая эканоміка дала б вынік. А па-другое, ён мае ілюзію, што ў Беларусі працуе планавая эканоміка. Але гэта не так. У Беларусі ўжо палова эканомікі прыватная. Кампаніі парку высокіх тэхналогіяў, Марк Фармель, Савушкін прадукт, Модум, Евраопт, прыватныя кавярні і рэстараны, таксі і маршруткі, шматлікія вытворчыя кампаніі. Палова эканомікі прыватна. Яна не звязаная з ягонымі нарадамі, загадамі і дзяржаўнымі інвестыцыямі. Яна жыве сама і не звяртае на геніяльнага планіроўшчыка ніякай увагі. І дае рады сама. І вось тут праблема. Немагчыма на 32-м годзе кіравання рабіць выгляд, што ў праблемах хранічна стратных каўгасаў, камволю, металургічнага заводу, гомсельмашу вінаваты толькі дырэктары ці профільныя міністры. Што вось гэта яшчэ крыху падкруціць і будзе добра. Не будзе. Белпол на мінулым тыдні паказаў унутраны документ, дзе самыя чыноўнікі канстатуюць правал. Из справки следует, что в категории холодильников No Frost средняя цена реализации Атлант дороже Индезит на 37%, Беко на 18%, Кэнди на 29%. В категории холодильников Статика средняя цена реализации Атлант дороже Индезит на 23%, Беко на 17%, Бирюса на 31%. У тым ліку правал Атланту. Ён проста не можа нічога прадаваць у Расіі. Паводле цэнаў не праходзіць. Час прызнаць праблему і перастаць рабіць выгляд. Прадпрыемству патрэбны адказны і прафесійны ўласнік, зацікаўлены развіцці. І гэта не дзяржава. Дзяржава у ягонай асобе, прабачце, але правалілася. Краіне як паветра патрэбная прыватызацыя. Прыватызацыя спакойная, без алігархаў і распродаж за бясцэнак. Не на расійскі, а на чэшскі ці польскі ўзор. Але прыватызацыя. Інакш нічога не будзем. Іншага шляху няма. А канцэрт удаўся. Аўтар мог бы весці атмасферу і іншыя перадачы. Вось толькі родную мову трэба падцягнуць. 4 гады таму пачалася вайна. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. Лукашенко зрабіў Беларусь саўдзельніцу, замазаў усю краіну, увесь народ крывёю украінцаў. Мы, як дзяржава, зрабіліся саўдзельнікамі злачынства, роўнага якому у Еўропе не было
ужо 80 гадоў. На сёння колькасць загінулых і параненых з абодвух бакоў набліжаецца да 2 мільёнаў. Шкода для эканомікаў Украіны і Расіі вымяраецца трыльёнамі. І мы, саўдзельнікі, не адвярнуцца. Я ганаруся Уладзімірам Зяленскім. Так, ва ўкраіне шмат праблемаў, і ён робіць памылкі. Але ўспомніце першыя дні, як яму прапаноўвалі з'ехаць, схавацца. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність. Я ганаруся ім, нават калі ён не ідэальны. Напэўна, пасля вайны ва ўкраіне будзе іншы прэзідэнт. Але тых дзён я ніколі не забуду. І, канешне, я ганаруся украінскім народам. Пуцін сутыкнуўся не з танкамі і не з умацаваннямі. Ён сутыкнуўся з народам, які не гатовы падпарадкоўвацца. Расійскіх войскаў у Кіеве няма. 4 гады таму я прачынаўся і шукаў гэтую фразу у стужцы навінаў. Іх няма. І не будзе. Ніколі. Слава мужнасці украінскага народа. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.